Што за гэты час змянілася, ці сталі мы бліжэй да новай вольнай Беларусі? Ну, гэта адноснае пытанне, бліжэй ці не. Мне пытаюцца, калі наступіць транзітны перыяд. Мне здаецца, што транзітны перыяд пачаўся менавіта 9 жніўня 2020 года. Ведаеце чаму? Таму што ўпершыню за дзесяцігоддзе панавання Лукашэнкі ў Беларусі беларускі народ пачуўся суб'ектам палітыкі, ён выйшаў на вуліцы, і да гэтай пары ён не адмаўляецца ад суб'ектнасці, і гэта вельмі важна. Зразумела, што ёсць вялікая дэматывацыя, што ёсць вялікі страх, і ён абгрунтаваны, таму што сёння ўнутры Беларусі пратэставаць немагчыма, выказваць нават меркаванне немагчыма. Але тая камунікацыя, якую мы маем знутры Беларусі, нават учора я атрымаў такі вельмі добры цёплы ліст, ён быў вельмі вялікі, і чалавек мне напісаў, некалькі людзей напісалі: калі вам нават прыходзіць думка здацца, не рабіце. Мы просім вас, не рабіце гэта, працягвайце. Мы бачым, што вы стаміліся, але мы спадзяемся, што вы працягнеце барацьбу. І ведаеце, гэта вельмі матывуе. Так, можа, я стаміўся, кожны з нас мае права стаміцца, але мы не маем права супыняцца. Вось таму, што мы суб'ектны, мы зараз і кажам нашым еўрапейскім партнёрам, што нельга паўтарыць сцэнар 2016 года. Я тады быў амбасадарам і прымаў удзел у перамовах у Парыжу, у Брусселю, у Мадрыдзе і у Мінску. І тады шлі перамовы аб тым, як зняць санкцыі з рэжыму Лукашэнка, як лібералізаваць адносіны. І тады адначасова праводзіліся перамовы Мінск-1, 2014 год, 2015 Мінск-2. Спрыяла якраз такі перамоўная сітуацыя, дзе Лукашенко гуляў гульню медыятара. Лукашенко вызваліў у 2014 годзе Алеся Беляцкага, мы пра гэта з ім якраз сёння размаўлялі, у 2015 апошніх 6 палітвязняў. І ў 2016 годзе ЕС пайшоў на беспрэцэдэнтныя крокі. Гэта быў пік такой адлігі палітычнай. Была створана каардынацыйная група Беларусь-Еўрапейскі саюз. Пачаліся выдаткоўвацца крэдыты, фінансавая падтрымка, зменена візавая палітыка. Памятаем, 35 еўра за візу. Было шмат, былі, зразумела, знятыя санкцыі. Але ведаеце, у чым была памылка еўрапейскіх партнёраў? Наша, можа, памылка, калі кажуць пра беларусаў. Не было суб'екта, беларускай апазіцыі. Гэта не віна беларускай апазіцыі. Я ні ў якім разе не хачу нікога крытыкаваць, бо это самая лёгкая справа, да? Але вось тое, што нават еўрапейскія партнёры не зразумелі ў той момант, не стала гарантыяй, што гэта пойдзе глыбей, і што гэта будуць не касметычныя, а рэальныя змены. Вось зараз, сёння на канферэнцыі выступаючы, звяртаючыся да замежных амбасадараў, і было шмат амбасадараў, прадстаўнікоў дыпламатычнага корпуса, я сказаў, нельга дапусціць, каб Еўрапейскі саюз зрабіў памылку ўзору 2016 года. Нічога без нас пра нас. Вы ведаеце, зараз... І дэмакратычныя сілы атрымалі гэты сігнал, што яны суб'ектныя, што еўрапейскія звяз і заходнія партнёры безумоўна прызнаюць суб'ектнасць. Так, мы маем інстытуты, як бы хто не адносіўся, але арганізаваная апазіцыя, сістэматызаваная, інстытуцыялізаваная апазіцыя, яна мае большую моц прабіцця і большую магчымасць быць пачутымі. І нас чуюць, з намі размаўляюць, з намі сустракаюць. Нават на нашу галоўную палітычную канферэнцыю, якая акрэслівае стратэгію на наступны год, или, можа, некалькі гадоў, прыязджаюць заходнія дыпламаты. Ёсць два кірункі ў дэмакратычных сілах зараз. Адзін кірунак кажа: слухайце, давайце ўсімі праўдамі, непраўдамі зацягваць Еўрапейскі саюз у перамоўны трэк з Лукашэнкам, далучаць да амерыканцаў. Ёсць другая стратэгія, гэта наша стратэгія аб'яднанага пераходнага кабінета і большасці каардынацыйнай рады, і большасці інфраструктуры, створанай вакол дэмакратычных інстытутаў, дэмакратычнага руху. Мы кажам, што хочуць зацягнуць Еўрапейскі саюз на абед да Лукашэнку? Добра. А за гэтым сталом абедзеным якое блюдо будуць гатаваць? А гэтым блюдам будзе беларускі народ. Вы хочаце, каб быць блюдам? Я не. Мой адмоўны адказ. Я не хачу быць блюдам на гэтым стале. Я хачу быць суб'ектам. Беларускі народ павінен быць суб'ектам. Перамовы, калі павінны ісці, то павінны ісці толькі і выключна паміж наменклатурай і беларускімі дэмакратычнымі сіламі, беларускім грамадствам. А Еўрапейскі саюз фасілітуе гэтыя перамовы. Вось неразуменне суб'ектнасці грамадства, якое мы падтрымалі ў 2020 годзе, і хтосьці хоча ад гэта адмавіцца, гэта будзе стратэгічнай памылкай. І гэта нельга дапусціць. Так, але калі мы кажам пра стол перамоваў, тэма, якая актыўна абмяркоўвалася сёння на канферэнцыі «Новая Беларусь», то каб рэжым Лукашэнкі сел за стол перамоваў з дэмакратычнымі сіламі, патрэбна паказаць, уласна, гэтую сілу і нейкі націск. Як вы разлічваеце гэта? Згодны. Калі народ выходзіць на вуліцы, ён
дэманструе сваю суб'ектнасць праз дзеянне. Сёння гэта ўявіць нерэальна. Давайте будзем рэалістамі. Але ёсць іншыя чыннікі. Ну, што з'яўляецца умовамі? Крызіс. Першая умова, які ёсць у Беларусі. Эканамічны і палітычны крызіс, знешнепалітычны крызіс. Умова ёсць аб'яднанне беларусаў па вельмі галоўнай тэме. Мы ўсе хочам 97% жыць у незалежнай дзяржаве. Мы не хочам, каб Беларусь удзельнічала ў вайне. Ці ёсць прагматычная частка номенклатуры, якая бы разумела, што трэба дыялог? Я ведаю, што так ёсць. Колькі іх я не буду ацэньваць, але яна існуе. Нават той факт, што яны пайшлі на вызваленне палітзняволеных, разумела, што Лукашенко прымае канчатковае рашэнне, але працуе побач за гэтай справай шмат чыноўнікаў рэжыму. Яны разумеюць, бо без вызвалення не будуць адмяняцца санкцыі. Значыць, гэта рабіць. І гэта трэба рабіць. А чацвёрты фактар – гэта донар нумар 1. Гэта Расійская Федэрацыя. І калі мы бачым гэтыя дальнабойныя санкцыі ўзброеных сіл Украіны, які наносяць вялікі ўрон, страты эканоміцы, гаспадарцы Расійскай Федэрацыі, НПЗ, Валберес, лагістыка, калі яны будуць павялічвацца, калі расіяне апошнія выпускі аблігацый федэральнага займу не могуць прадаць, бо ўнутры нават эканоміка не гатова выкупляць гэтыя каштоўныя паперы ўраду Расійскай Федэрацыі, гэта паказвае велічэзны крызіс у эканоміцы Расійскай Федэрацыі. Гэта значыцца, будзе пераходзіць яшчэ на большы крызіс на Беларусь, бо галоўным рынкам для Лукашэнкі з'яўляецца хто? Рынок што? Рынок Расійскай Федэрацыі. Там ёсць канкурэнцыя з кітайцамі. Кітайцы пачалі будаваць прадпрыемствы-дублёры. Трактарны завод з'явіцца кітайскі ў Расійскай Федэрацыі. Белшына, шынавытворчасць з'явіцца ў Расійскай Федэрацыі. Ужо белазы пачынаюць прадукаваць, КамАЗ фактычна. Гэта ўсё дублёры, якія будуць выціскаць Лукашэнку з расійскага рынка. Ён згубіў украінскі рынок. Прыйдзе той момант, і таму мы сёння кажам, нельга спыняць ціск. Ёсць падставы, бо рэпрэсіі не спыняюцца. Нельга спыняць ціск, і вось у гэты момант, калі яго галоўны донар, нумар 1, не будзе ў стане фінансава дапамагчы, вось у гэты момант можа адкрыцца вакно магчымасцяў. Гэта залежыць ад, конечно, ад развіцця падзей ва ўкраіне. У гэты момант, я думаю, што і народ атрымае большую матывацыю. Гэта я не буду ідэалізаваць, што людзі выйдуць на вуліцу, але атрымае большую матывацыю ўключацца ў гэты працэс. Безумоўна, давайте звернемся яшчэ да аднаго меркавання. Падчас першай панельнай дыскусіі сёння былы палітвязень, вылучэнец на выбары 2020 года Віктор Бабарыка сказаў: я размаўляю са сваімі сябрамі ўнутры Беларусі, ім не цікава, што адбываецца ў беларускіх дымсілах. І сваё выказванне ён патлумачыў у інтэрв'ю Белсату. Давайте паслухаем і вернемся да размовы. Вы сказали, что перед тым выйсці вот з этой ідэі гэтага проекта Беларусь Нетворкінг зрабілі такую фактычную рэвізію таго, што ўжо было зроблена так дэмакратычнымі сіламі, грамадскімі ініцыятывамі, і вось гэтая ваша прапанова. І вы прыехалі сёння таксама на канферэнцыю сюды, і тут вось вас запрасілі на гэтую панель пра вокны магчымасцяў, як нам гэта карыстацца, так на што вы адказалі, што для мяне цяпер асноўнае выклік, так, і пытанне гэта як вось вярнуць гэты давер беларусаў не толькі давер, але і каштоўнасць. Вось, вот я бы хацеў бы удакладніць, якую каштоўнасць мы страцілі, на вашу думку? Як мы вырашаем праблемы беларусаў унутры краіны? Якія праблемы мы вырашаем для беларусаў унутры краіны? І адказ: гэта небяспечна для тых, хто ў краіне, гэта не адказ. Гэта не адказ. То есть это тое самае. Вось давайте пачакаем. Калі мы не, гэта так не працуе. Мы няма магчымасці зрабіць шмат. Але ж хоць па кропельку мы можам гэта зрабіць. Але зараз мы, на маю думку, мы прыйшлі і кажам: не, унутры краіны рэпрэсіі, унутры краіны праблемы, яны там баяцца, нічога нельзя зрабіць, і рабіць, раз нічога нельзя зрабіць, рабіць мы не будзем. Ну вось падчас самой дыскусіі вы адказалі Віктору Бабарыку, што вы не згодныя, вы маеце іншую інфармацыю Я з не зразумеў, Беларусі. каго ён мае на ўвазе. Рабіць не будзем. Калі Віктор Дмітрович, якого ведаю з 2009 года, калі ён канкрэтна хоча сказаць, няхай скажа канкрэтна, хто сказаў гэтыя словы «рабіць не будзем». Я такога не казаў. Нічога гэта ад Светланы Ціхановскай, ні ад кабінета, ні ад большасці Коордынацыйнай рады, што мы нічога рабіць не будзем. А што, на вашу думку, дэмакратычныя сілы цяпер даюць беларусам унутры краіны? Пытанне, што будзе ўведзена забарона на атрыманне віз Еўрапейскага Саюза для грамадзян Расійскай Федэрацыі. І ўзнікла пытанне, што такая ж забарона будзе беларусам. Што рабілі дэмакратычныя сілы?
адваявалі, каб гэтай забароны не было. Гэта розніца ўспрыняцця расійскага грамадства, якое падтрымлівае агрэсію, якое атаясамляецца з дзяржавай, Расійская Федэрацыя агрэсарам, і беларускае грамадства, якое не з'яўляецца рэжымам. Гэта розніца, якой мы дамагліся, як бы цяжка не было. Мы не рэальны ўрад, мы не стаім на сваёй беларускай глебе. Мы лабісты, мы лабуем праактыўна інтарэсы беларускага грамадства. Так не зроблена ўсяго, што мы можам. Лабаванне нават таго, каб існаваў Белсад, Еўрарадыё, Зеркала, Наша Ніва, выдаткаванне фінансавых сродкаў, шмат інфармацыі праўдзівай, альтэрнатыўнай, свабоднай ідзе ў Беларусь. І гэта дзесяткі, можа нават сотні мільёнаў праглядаў у месяц. Гэта не ў інтарэсах беларускага грамадства. Зразумела, што зрабіць мы ўсё не можам, но але мы не адмаўляюся, гэта неправда. Віктор Дмітрыевич сказаў, што яго сябры кажуць, што яны не цікавяцца дэмакратычнымі сіламі. Я сказаў, што у нас, магчыма, розныя сябры, бо я размаўляю са сваімі сябрамі, і яны мне кажуць, не здавайцеся, працягвайце. Нават шмат хто з былых палітвязняў, з усёй павагай да Віктора Дмітрыевича Бабарыкі, кажа, трэба працягваць барацьбу. Мы сёння пачулі Паўла Северынца. Да? Мы шмат каго з былых палітвязняў пачулі, які кажуць, трэба дзейнічаць і не здавацца. Я за тое, каб кожны уносіў свой унёсак. І Віктор Дмітрыевич, калі яго ініцыятыва будзе добрая, калі яна дапаможа людзям, супер. І тут мы будзем аб'яднаныя ў дзеянні. Это нормально. Калі мы кажам пра падрыхтоўку гэтага вакна магчымасці для абмеркавання з рэжымам Лукашэнкі і для круглага стала, ці тут варта разлічваць ўсё ж такі на патэнцыял беларусаў у Беларусі ці перадусім на дыяспару? Я думаю, што сёння на дыяспору перадусім, але наступіць час і для беларусаў унутры, сёння не. Гэта, напэўна, гэта рызыкоўна, гэта наступствы адпаведны будуць. Мы павінны падумаць, калі яно можа быць. Вось зараз, конечно, можа далёка да перамоваў па міры ў Украіне, хаця прэзідэнт Украіны Зеленскі казаў, што ён разлічвае да канца года, што яны пачнуцца. Я не выключаю такі сцэнар, што яны могуць адбыцца ў Мінску. Гэта вельмі хоча Лукашенка, і ён лабуе гэта ў Пуціна. Пуцін нават ужо даў згоду публічна. Пасля Валдая ён гэта пракаментаваў, пазней, праўда, не выдалілі гэтае выказванне Пуціна. Ён размаўляў Лукашенко аб гэтым з Коулам, з амерыканцамі, ён размаўляў аб гэтым і з Сі у Пекіне. Ён будзе дабівацца таго, каб у Мінску адбыліся перамовы. Зразумела, гэта падвышэнне суб'ектнасці Лукашэнкі, нам не цікава гэта. Але калі гэтага не пазбегнуць, і ў нейкі момант Пуцін тэлефануе Трампу і прапановвае, а давайте правядзем перамову ў Мінску, што мы будзем рабіць? Вось тут мы кажам сёння, я сёння сустракаўся з амерыканскімі дыпламатамі, мы сустракаліся з еўрапейскімі дыпламатамі учора з усімі спецпрадстаўнікамі, якія працуюць з дэмакратычнай Беларусю. Мы былі ў Берліне, у Парыжы, у Брусэлі. Мы ўсім давялі гэтую пазіцыю, што а чаму бы ў гэты самы дзень, калі будуць перамовы па глобальнаму міру у рэгіёне, бо гэта глобальная тэма, мір ва ўкраіне, спыніць гэтую вайну. І Лукашенко хоча быць падчас гэтых перамоў. Паставіць умову. Умовай з'яўляецца у той жа самы дзень праводзіцца круглы стол у Мінску. Дэмакратычныя сілы і номенклатура па выхаду з глыбокага унутрыпалітычнага крызісу. Бо калі Беларусь не будзе дэмакратычнай, калі Беларусь не пойдзе шляхам зменаў, калі беларускі народ не стане гарантыяй бяспекі, то Лукашенко нічога ніколі не згарантуе. Яму нават выгадна было б на гэта пайсці, калі ён рэальна не хоча уцягнення праз Пуціна ў вайну. Вот сёння прайшла інфармацыя, мабілізацыя ў Расійскай Федэрацыі. 800 000 патэнцыяльна, пра гэта пішуць усе. Да? 2500 супрацоўнікаў на прадпрыемствах расійскіх наймаюцца, якія будуць займацца улікам ваенна абавязаных у Расійскай Федэрацыі. Вось як гэта пазбегнуць? Лукашенко скажа не Пуціну, а Пуцін яму газ перакрые, ён пачне ціснуць. Вось калі бы адбыўся круглы стол, і гэта быў агульны месседж грамадства і номенклатуры Пуціну, што сказаць? Што нацысты ў Беларусі? Давайте пойдзем вайной з нацыстамі беларускімі ваяваць, як ва Ўкраіне? Зразумела, это хлусня, да, гэта прапаганда расійская. Таму мы павінны шукаць вось такія варыянты. Я лічу, што калі будуць перамовы нават у іншай краіне, мы павінны дамагацца, каб нашы еўрапейскія сябры паставілі ўмовы. У той жа момант перамовы з беларускім грамадствам пры падтрымцы Еўрапейскага Саюза і, магчыма, Злучаных Штатаў Амерыкі. Гэта варыянт, гэта сцэнар, гэта выхад. І ён магчымы праз тыдні, месяцы, год, але гэта рэальны варыянт. Калі не, ну, конечно, Лукашенко ж не вечны. Гэта ўжо другі этап. І ўсё роўна нам трэба будзе прыйсці і дамовіцца. У Польшы ў 1989 годзе адбыўся круглы стол. Ярузельскі і Кішчак, міністр унутраных спраў, катэгарычна не хацелі садзіць за стол перамову. А ў выніку селі. Магдаленка, закрытыя перамовы. А пазней адкрыты круглы стол у Варшаве. І
і былі гэтыя перамовы. І такіх сцэнараў мы вывучылі розныя краіны, у розных краінах было шмат. Так, І так, будзем але крочыць. это быў падыходзячы момант, камуністычная ўлада была слабая, умяшанне СССР таксама Так не вось мы было. кажам пра аслабленне Расіі сёння. Мы кажам пра аслабленне Расіі, узмацненне Украіны. Нават 2016 год, акно магчымасцяў, калі быў стратэгічны, ну не стратэгічны, так скажем, даволі моцны у бок Еўрапейскага Саюза крок Лукашэнкі, хлуслівы, ён падмануў, все ж таки быў звязан таксама з украінскім элементам, бо шлі перамовы Мінск-1, Мінск-2 і Беларусь, Мінск стаў сталіцай медыяцыі. Нават калі сёння не стане, бо зноў жа такі гэта легітымізацыя Лукашэнкі, нам яна не карысна, то нават у іншай краіны ідуць перамовы. Важна, каб Беларусь была бяспечнай для краін суседзяў. Гэта адпавядае іх нацыянальным інтарэсам, гэта адпавядае нашым інтарэсам і адпавядае іх нацыянальным інтарэсам. Наша задача данесці ім гэта, каб яны гэта ўключылі ў парадак дня. Беларусь павінна быць падчас перамову, каб не паўтарылася гісторыя рыжскага міру, калі дэлегацыю БНР выключылі і вырашалі лёс Беларусі без БНР. Беларусь павінна быць за столом перамову і павінна быць беларускае грамадства за столом перамову. Павінна адбыцца дыялог номенклатуры з беларускім грамадствам адначасова. Я вярнуся да свайго пытання пра дыяспору беларускую. На яе, як вы ўжо адзначылі, асноўны разлік у падрыхтоўцы гэтага акна магчымасцяў. Але цяпер шмат для каго з дыяспоры пытанне выжывання выходзіць на першы план, бо усё больш і больш мы бачым адмоваў і ў абароне, ў візах на жыхарства, і змяншаюцца выплаты. Нават Святлана Ціхановская распавядала пра тое, што она не змагла атрымаць рахунак у польскім банку. Гэта, давайте так, на контррахунку няма дакументаў, няма рахунку, так што тут скардзіцца не трэба. Я просив Святлана Георгіевна, на сёння публікавала, што адкрыла ўжо рахунак. Але пытанне змяншэння колькасці выдачы легалізацыяў ёсць і ў Літве, і ў Польшчы. Дык вось, на вашу думку, ці будучыня Беларусі шмат для каго не сыходзіць на другі план, бо ёсць больш вострая праблема? Гэта праблема, я яе прызнаю, гэта праблема, зразумела, не наша, гэта праблема вынікае з рашэнняў палітычных краін, якія працуюць, але гэта задача наша, каб яе вырашаць, гэтую праблему. Скажу так, на жаль, будзе мяняцца міграцыйная палітыка ў Польшы, падыходы да міграцыйнай палітыкі. Хутчэй, міжнародная абарона, як дэкларуюць улады Польшы, будзе мець адзінкавыя ситуации, выключения, все будет прийматися індивідуально. Ми, скажу так, не згодні з гэтым падыходам, таму апошнія тыдні я надаю вялікую увагу, каб перадаваць корэспандэнцыю і ў Міністэрства ўнутраных спраў Польшы, ў ведомства па справах замежнікаў і абвяргаць гэты тэзіс, які з'явіўся апошнім часам, што нібыта у Беларусі пайшлі змены, што вызвалена большасць палітзняволеных, што вызвалены асноўныя палітычныя лідары, укарыстоўваецца нават фактар вызвалення Анджэя Пачобута, што ў Беларусі нібы адбыліся выбары ў 2025 годзе. Гэта частковая праўда, бо нашыя праваабаронцы дэманструюць, што рэпрэсіі не спыняюцца. Яны на тым узроўні, а шмат у якіх сферах нават яшчэ больш высокага ўзроўня. І вось тут наша задача разам, і дзякую праваабаронцам, якія даюць нам гэты матэрыял, пераконваць улады, што мяняць падыход нельга. І мы будзем гэтага дамагацца, мы будзем гэта артыкуляваць. Ёсць, конечно, незалежная судовая сістэма, якая дае магчымасць беларусам абскарджваць гэтыя рашэнні. Пакуль суды Польшы у 99% выступалі на баку беларусаў. Але я спадзяюся, што ўсё ж такі і ва ўрадзе мы атрымаем больше разумення. Дарэчы, у меня была сустрэча на гэтым тыдні ў Міністэрстве замежных спраў Польшы, і МЗС Польшы якраз такі выказаў меркаванне, што па іх ацэнцы праваабарончая сітуацыя з правамі чалавека ў Беларусі не змяняецца. Нема паляпшэнняў.